падойдзем да галоўнага вытворцы гною суседскага конніка. Пачастуем яго яблычкам. О, прыгажу. Ён дае шмат гною, і потым пойдзем і збярэм яго. Маленькі. Ось і першы здабытак. О, якое якаснае золото. Пакуль ён там хрусціць, мы будзем збіраць. А вось які прыгожы гной. О! Зусім свежы. Канцэнтраваная трава. Вельмі якаснае ўгнаенне. Амаль што як і ад трусаў. Тут мы знайшлі цэлую скарбніцу гэтага золата. З дапамогай гэтага ўгнаення у нас шмат чаго вырасце здаровага, смачнага, нам на радасць. Ад конніка мы забралі 2 грузавыя каляскі гною. Ён зусім не брыдотны на вобмацах, ад яго няма непрыемнага паху. Будзе для нас добрае ўгнаенне. І так раз на тыдзень мы ходзім і збіраем. І за лета даволі так шмат збіраецца гною. Па вясне будзем усё падкармліваць, харчаваць свае расліны.